14 сем'яў удзельніц абласнога спаборніцтва ўжо перамаглі ў раённых этапах. Сельскагаспадарчы праект «Уладар сяла» у Брыцкай вобласці праводзіцца ўжо 7-мы раз. Сёлета ўдзел у ім бяруць адразу 7 шматдзетных сем'яў. Арганізатары конкурса, Беларускі рэспубліканскі саюз моладзі, адзначаюць у гэтым добрую тэндэнцыю, звязаную з яго галоўнымі мэтамі. Основная цель нашего проекта – это пропаганда жизни в сельской местности, это поддержка молодых семей, это именно развитие проектов для сельской молодежи. И вот наш проект «Властелин села», он в принципе и включает в себя этапы, то есть конкурсы, которые здесь проводятся, связаны с сельской местностью. А конкурсныя этапы наступныя. У першым туры под назвай «Вітаем по-беларуску» кожная сям'я у нацыянальных касцюмах показвае свае візіткі. Але трэба не проста расказаць пра сябе, а зрабіць гэта цікава. І тут ужо хто на што здатны. Вершы, танцы і песні. У другім этапе удзельнікі працягваюць знаёмства, дэманструюць сваю гаспадарку, стравы і фотавыставу, якая адлюстроўвае сямейныя дасягненні. Наступны этап больш складаны, бо патрабуе фізічнай сілы. Сямейныя пары разам распільваюць ствол дрэва і з частак складаюць галоўнае для іх слова – сям'я. Па выніках усіх этапаў перамогу і ганаровае званне «Уладар сяла» атрымала сям'я Улога з Пружанскага района. Людмила – библиотекар, яе муж Дмитрий – водитель ОСВК. Дарэчы, 4-й год запар займае першыя месцы ў дажынках. Дети Кирилл, Ягор и Ангелина. Победа для нас неожиданность. У нас было очень мало времени для подготовки, но мы взяли себя в руки и быстренько подготовились. Самый сложный для нас конкурс, ну лично для меня, был это распилка дров. Но тут у меня муж не подкачал, он как бы посильнее меня, поэтому, можно сказать, вытащил нас с этого конкурса. Мы были в этом первые в этом конкурсе. Ну и для меня лично самое ответственное – это творческие выступления. Как бы, когда я человек поющий, как-то все требую от своих детей, от семьи вот этого. Бліскучая перамога ў Драгічыні яшчэ не фінал. Наперадзе у сям'і Улога рэспубліканскі этап і адказная місія – дастойна праставіць усю Брыцкую вобласць.